Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Алеся Ушакова і галоўнае сёння. Інтарэсы дзяцей у фокусе пільнай увагі дзяржаўнай палітыкі краіны. Дзень абароны дзяцей адсвяткавалі беларусы 1 чэрвеня. Справы духоўныя. Сёння святары і прыхажане храма святога великамучаніка Георгія Пабеданосца асвяцілі звон. У год малой радзімы да малых дзяцей з вялікай душой гарадскія службы вітаюць ініцыятыву маладзечанцаў па навядзенні парадку на дзіцячых пляцоўках. Дзень абароны дзяцей адсвяткавалі беларусы 1 чэрвеня. Гэта не проста вясёлае свята для саміх дзяцей. Гэта і напамін грамадству аб неабходнасці абараняць правы дзіцяці, каб маленькія беларусы раслі шчаслівымі, вучыліся, займаліся любімай справай і ў будучыні сталі адметнымі грамадзянамі сваёй краіны. А напярэдадні свята прафсаюзныя лідары Мінскай вобласці і Маладзечанскага раёна павіншавалі годныя шматдзетныя сем'і. Здымачная група МКТБ далучылася да членаў прафсаюзу. Сям'я Тацяны і Яўгена Піскавых – узор і прыклад для іншых шматдзетных сем'яў. Дзеляцца з намі прафсаюзныя лідары. Напярэдадні дня абароны дзяцей бацькі атрымалі грашовую дапамогу ад прафсаюзаў работнікаў адукацыі вобласці. Ад раённай арганізацыі з рук яе старшыні Людмілы Кахановскай дзецям былі падораны цацкі. Сегодняшняя наша встреча в семье – это новая форма работы. Я думаю, она очень перспективна. Мы очень активно поддерживаем детские дома. Мы активно работаем с детскими социальными приютами, приемными родителями, приемными семьями. А это полноценная, достойная семья. Поэтому считаем, что такие семьи со стороны общественной организации тоже необходимо поддерживать. Что мы сегодня сделали? Сёння у сям'і Піскавых 4 дзяцей. Старэйшай Ксеніі 9 гадоў. Яна захапляецца лепкай з пластыліну і маляваннем. Яраслаў на 2 гады меншы за сястру, але маляваць любіць таксама. Школьнае навучанне ён праходзіць у класе з мастацкім накірункам. А вось малодшыя, як часта кажуць, не разлей вода. Злата с Матвеем – это наши целые двойняшки. Им сейчас 6 лет. Они выпускники детского сада номер 7 «Сказка». Они отличаются тем, что они всегда вместе, они готовы заступиться за друг дружку всегда. Ну, конечно, иногда и ссорятся, бывает и такое. Им нравится танцевать. Разам працаваць, разам і адпачываць. Такіх правілаў прытрымліваецца ўся сям'я. Але ёсць і іншыя сакрэты, простыя і ўсім вядомыя. Гэта каханне, падтрымка і ўзаемная дапамога. Если мне нужна помощь мужа, то он всегда меня поддерживает и всегда помогает. Дети помогают тоже. Дети тоже всегда. Мама, а что тебе помочь? И каждый занимается каким-то своим делом. Если мы делаем уборку в доме, то кто-то у нас помогает мыть зеркала, или кто-то вытирает пыль, или кто-то помогает мыть пол маме с папой. И если у нас наступают выходные, все знают, что маме надо помочь. Все делается с любовью. Тата 4 дзяцей працуе індывідуальным прадпрымальнікам, а вось шматдзетная маці настаўніца ў Ляхновіцкай сярэдняй школе. У хуткім часе яна ўзначаліць первічную прафсаюзную арганізацыю гэтай установы. Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ. Інтарэсы дзяцей у фокусе пільнай увагі дзяржаўнай палітыкі Беларусі. Пра гэта заявіў міністр замежных спраў Уладзімір Макей. У ліку такіх ініцыятыў супрацьдзеяння гандлю людзьмі, мэтавая дапамога фонду ААН па абароне найбольш уразлівых ахвяр гэтага злачынства дзяцей і жанчын. Тэма абароны дзяцей узрастае ў эпоху новых лічбавых тэхналогій. Тэхналагічная рэвалюцыя быццам прыносіць новыя каштоўнасці, але разам з тым нясе і новыя небяспекі. Напрыклад, інтэрнэт утрымлівае прапаганду жорсткасці і гвалту. Ёсць дэструктыўныя камп'ютарныя гульні, сказаў міністр. Таму з развіццём тэхналагічнай рэвалюцыі трэба яшчэ больш увагі надаваць выхаванню дзяцей. Гэта задача і грамадства, і дзяржавы. У Беларусі для яе выканання робіцца вельмі многае. Абарона правоў дзіцяці, дзяцінства – гэта адзін з прыярытэтаў дзяржаўнай палітыкі. У год малой радзімы да малых дзяцей з вялікай душой гарадскія службы вітаюць ініцыятыву маладзечанцаў па навядзенні парадку на дзіцячых пляцоўках.
Ёсць прыклады, дзе жыхары шматкватэрных дамоў самі уладкоўваюць сучасную дзіцячую пляцоўку. І ўсё ж перш чым узводзіць горкі, усталёўваць арэлі, жыхарам двара трэба атрымаць на гэта дазвол у камунальніка, прайсці працэдуру ўзгаднення. Супрацоўнікі жыллёва-камунальнай гаспадаркі могуць дапамагчы і падрабязна патлумачыць, якія нормы і стандарты пры гэтым варта выконваць. Увесь вясновы перыяд маладзечанцы удзельнічалі ў раённых суботніках і прыводзілі замацаваныя за прадпрыемствамі тэрыторыі ў парадак. Разліковы рахунак для пералічэння грашовых сродкаў па выніках суботнікаў адкрыты па гэты дзень і паказаны на сайце маладзечанскага райвыканкама. Арганізацыі, установы, прадпрыемствы па-ранейшаму могуць пералічваць грашовыя сродкі, якія пойдуць на добраўпарадкаванне дзіцячых аздараўленчых лагераў. У маладзечні жыхары аднаго з двароў па вуліцы Францыска Скарыны самі наводзяць парадак на дзіцячай пляцоўцы, робяць рамонт, аднаўляюць старыя прыстасаванні. Акрамя гэтага арганізуюць мерапрыемствы да розных святаў. Сваімі сіламі і сродкамі яны робяць двор і горад больш привабным. Хотим, чтобы было красиво, чтобы было детям где играть. Обустраиваем все своими силами. Соседи финансово помогают. Сейчас закупили горку, будем обустраивать горку, балансир во дворе ставить для детей. Ну и потихонечку делаем красиво для себя. Больш за 600 военнослужащих новага папаўнення прынялі сёння ваенную прысягу ва ўсіх участках унутраных войскаў. Раней урачысты рытуал праводзіўся ў сярэдзіне чэрвеня, але ў гэтым годзе камандаванню войскаў прыйшлося зрушыць перыяд курса маладога байца і дату прыняцця прысягі. Гэта звязана з тым, што ўжо 5 чэрвеня байцы заступяць на першае дзяжурства, каб сачыць за парадкам на гарадскіх вуліцах, а ў канцы месяца будуць забяспечваць бяспеку падчас другіх еўрапейскіх гульняў. Справы духоўныя. Сёння святары прыхажане храма святога великамучаніка Георгія Пабеданосца асвяцілі звон, які спецыялісты і устанавілі на належным яму месцы. Тэму працягне наш карэспандэнт. Першие званы на храме святого великомученика Георгия Победоносца были установлены в 2010 году. Але, як вядома, и Москва не адразу будавалася. Таму апошні, самы масіўны, вагою 500 кг, заняў сваё пачэснае месца ў кампаніі званоў сёння. Установлены ён, пра што сведчыць і імянны надпіс, у год 75-годдзя з дня вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў і 5-годдзя з дня стварэння маладзечанскай епархіі. На звоне прыхажане маглі пабачыць выявы святых божых угодников. Главная икона Покрова Пресвятой Богородицы, символ, герб города Молодечно. Также икона Петра и Павла, часть первый епископ Молодеченский, епископ Павел, его ангел-хранитель, апостол Павел. Также икона Блаженной Матроны Московской. Также район неслепых здесь, не слабовидящих, много слепых приходят на службу. Также Матрона, блаженная сама была незрячая в жизни, является их покровителем. Также икона мученика Трифона. Так, он был воином, как и покровитель храма святого великомученика Георгий Победоносец. Чын асвячэння звона благавестніка правёў епіскап маладзечанскі стапцоўскі Павел і святары благачыння. Быў адслужаны малебен, падчас якога ўзносіліся малітвы аб міры ва ўсім свеце, аб Божай міласці да нашай краіны і горада прыхажан гэтага храма. Сам звон, дарэчы, выраблены ў Варонежы, як і ўсе астатнія. Работа павінна была працягвацца 2,5 месяцы. Завадчане справіліся на месяц раней. Матэрыял – звонарная бронза і язык звона з мяккай сталі. Если вы изучали, может быть, сольфеджио, должны знать, что это обертональное звучание, обертон. То есть колокол не обладает одним звуком, он обладает тон только в центре спектра, от удара до затухания. Вот, например, 100 килограмм, у нас 18 полутонов, там, тонов разных. Там даже не полутон, там 0,1. У нас есть своя лаборатория, у нас все, проектирование свое четко. И обработка. Это не покраска, это обработка. Под великодное песнапенне звон благавестник подняли и замацавали на звонницы. Для гэтага были запрошены специалисты з Санкт-Петербурга. Пакуль звон займаў сваё належнае месца под куполом храма, епископ маладзечанскі стапцоўскі Павел падзякаваў усім за сумесную молитву, у пастырскай проповеди заклікаў вернікаў жыць у любові з іншымі людзьмі і нікому не адказваць злом на зло. І вось ён, урачысты момант дня. Звонар Надзея Краўчанкава абвясціла ўсяму наваколлю урачыстай мелодыяй пра радасную падзею ў храме.
Царкоўны звон склікае людзей у храмы, гучыць падчас самых важных момантаў у богаслужэннях, раней збіраў жыхароў на народныя сходы. Мелодыі званоў лічацца аднымі з самых жыватворных гукаў на зямлі. Здаўна людзі верылі ў іх сілу абясшкоджваць вірусы і нават вылечваць некаторыя хваробы, а ў няверуючых гукі званоў абуджалі ў душы жаданне зайсці ў храм и узгадать про вечность. Колокол, он с ним как разговариваешь. Вот когда звонишь, разговариваешь, и то есть вот, ну, да, вот руки как будто продолжение вот этих вот шнурков и идет, и звон идет, да, как будто из себя, изнутри, и получается тогда, ну, вот какая-то мелодия. Вот в праздник вообще звонится очень, это вот как будто вообще твоими руками ангелы работают. Это вот совсем другой звук идет, совсем по-другому идет звон. Ну а так вот первый раз, ну конечно, что эмоции. Алла Маркелова, Иван Белков, МКТВ. 16-й аб'ект гандлёвай сеткі «Радуга». Новы супермаркет открылся 31 траўня ў Маладзечні па вуліцы Вялікі Гасцініц 144. Сетка набирае абароты і паспяхова развіваецца ў Мінскай, Гомельскай і Брэскай абласцях. Вядомая яна супермаркетамі, рэстаранамі і кафе. Цяпер і ў Маладзечні. А хутка супермаркет і рэстаран «Гудзон» адчыняць свае дзверы ва Ўздзе, у Любані, у Мозыры і ў Пінску. Бренд «Радуга» працуе з 3 фарматамі. У горадзе Маладзечна 20% займае уласная вытворчасць. У новым супермаркеце «Радуга» па вуліцы Вялікі Гасцініц 144 размясціліся адразу 3 цэхі: хлебапякарны, раздзелкі мяса, птушкі і мясных паўфабрыкатаў. Побач з супермаркетам абсталявана вялікая і камфортная паркоўка. Дэвіз «Радугі» – якасць і кошт як для сваіх. І ў гэтым ужо успелі пераканацца першыя пакупнікі, якія наведалі краму ў дзень урачыстага адкрыцця. І зараз прыходзяць сюда знов и знов. Нам очень выгодно этот магазин, мы очень довольны, надеемся, что будем посещать каждый день, потому что необходимый набор продуктов имеется. 31 мая для жыхароў і гасцей Маладзечна арганізатары наладзілі сапраўднае свята, сустракалі яркай забаўляльнай праграмай для дзяцей, шчодрымі зніжкамі на лепшыя тавары, падарункамі і прызамі. Гарачая, заўсёды свежая і арыгінальная выпечка стала фірмовым знакам гандлёвай сеткі «Радуга», як і кандытарскія вырабы. Асартымент спакусіць нават самага пераборлівага покупніка. У «Радугі» прадстаўлены ўвесь спектр смакавых пераваг. Заўсёды можна набыць свежае мяса выдатнай якасці, свініну, ялавічыну, птушку. У наяўнасці шырокі выбар і мясных паўфабрыкатаў, фарш, каўбаскі, котлеты, шашлыкі і іншыя вядомыя і даўно упадабаныя паўфабрыкаты. Павялічаны асартымент не толькі каўбасных вырабаў, але рыбы і рыбнай прадукцыі. На ўваходзе ў супермаркет гасцей сустракаюць свежая садавіна і гародніна, у тым ліку і экзотыка. Тавары для немаўлят і дзяцей, дзіцячае харчаванне, цацкі і сродкі гігіены прыйдуцца па душы бацькам. Супермаркет «Радуга» з клопатах аб сем'ях, у якіх растуць дзеці, павялічыў асартымент гэтых неабходных тавараў. Для аматараў гарбаты і кавы ў супермаркеце «Радуга» шырокі выбар прысмакаў для сям'і: печыва, цукеркі, кандытарскія вырабы, у тым ліку уласнай вытворчасці. Усе смачнасці прадаюцца на вагу, а гэта значыць, вы заўсёды зможаце набыць самыя свежыя кандытарскія вырабы у любой колькасці. Все очень интересно, позитивно, большой магазин, очень хорошие продавцы, культурные, помогут, расскажут. Погода замечательная. Мы машем вам привет. Пускай радуются все. И «Радуга» был замечательный магазин. Мне понравился. Экономить з «Радугай» зручна і проста. Штодня з 21 гадзіны і да закрыцця ў супермаркеце дзейнічае зніжка мінус 25% на хлебабулачныя вырабы уласнай вытворчасці. Для самых эканомных пакупнікоў распрацавана бонусная праграма і пастаянна дзейнічаюць акцыі. Нават на працяглы тэрмін да 2 тыдняў. Аб гэтым можна аператыўна даведацца з часопіса акцый «Радуга». Асабліва прывабныя акцыі выхаднога дня з вельмі вялікімі зніжкамі ў пятніцу, суботу і нядзелю. А ў будні дні звяртайце ўвагу на акцыю «Шок-кошт». Помимо акционных предложений, у нас в сети действует бонусная программа, которая позволяет накапливать баллы, которые равны деньгам. Это позволит вам экономить, получать удовольствие от всех покупок. Гандлёвы дом «Радуга» – месца, дзе стандартам абслугоўвання надаюць максімум увагі. Вам не прыйдзецца доўга стаяць у чарзе. Касіры умеюць працаваць хутка і заўсёды ветлівыя. Супермаркет «Радуга» гарантуе хуткае абслугоўванне, якасныя тавары і добры настрой ад удалых пакупак. Кожны дзень вас чакаюць з 8 раніцы і да 23 гадзін. Прыходзьце самі і разам з гасцямі. Гэта ўсе навіны выпуска. Наперадзе прагноз надвор'я. Не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.